Прывітанне, мяне завуць Дмітрий Гурневич. Гэта падкаст «Куды коціцца свет». Сучасныя народы ў свеце, у тым ліку беларусы, гэта шмат у чым прадукт нацыянальных дзяржаваў. Там яны развіваліся і стваралі для сябе як мага лепшыя ўмовы. Хто як умее. Але ўсё часцей гэтую форму дзяржавы называюць архаічнасць. Мультыкультуралізм, перасяленне народаў, дзяржавы гарады і адмова ад нацыянальнасцяў. Так футурысты малююць будучыню чалавецтва. Ці час рыхтавацца на смерць нацыянальных дзяржаваў, да чаго гэта прывядзе, якія ўвогуле ёсць альтэрнатывы. Пра гэта сёння мы пагаворым з маім госцем. Куды коціцца свет? А гэта доктар права Кірыл Касцян, эксперт у сферы міжэтнічных стасункаў і канстытуцыяналізму. Прывітанне, Кірыл. Добрый дзень, Дмітрий. Кірыл, Еўропа калісьці стала калыскай для нацыянальных дзяржаваў. Кожны народ, які вызваляўся ад імперыі, амаль што кожны, атрымліваў сваю дзяржаву, там гэта супольнасць развівалася, магла жыць, але ці ў выніку можна сказаць сёння, што гэта стала паспяховай формай дзяржавы, мае на ўвазе нацыянальную. Тут справа ў тым, што трэба вызначыць, што мы маем на ўвазе пад тэрмінам поспех і пад тым, што ёсць паспяховай нацыянальнай дзяржавай. Таму што любое параўнанне патрабуе прыкладаў. І для гэтых прыкладаў ёсць шмат крытэрыяў. Для кагосьці поспех, што такая краіна нагул існуе, што яна ёсць цяпер на мапе, што яна змагла перажыць ціск імперыі, у складзе якой яна калісьці знаходзілася. Тут можна і Беларусь прывозіць у складзе такога прыкладу, ці тую ж Латвію, і, ў прынцыпе, Украіну, Літву і шмат яшчэ якіх краінаў. Іншая справа, ёсць такія краіны, якія даволі доўга існуюць на цяперашняй палітычнай мапе, і для іх поспех гэта тое, што яны могуць, можа быць, цяпер у іншым фармаце, чым калісьці, але яны маюць нейкую такую гістарычную значнасць. Сюды можна, напрыклад, аднесці тую ж Партугалію ці Данію. Вельмі цікавы такі прыклад, што нядаўна гэты пажар у Капенгазе, дзе згарэла біржа, паказаў шэраг такіх цікавых каментароў тамтэйшых палітыкаў, і яны казалі, што страціўшы гэты будынак, яны страцілі частку ўласнай тоеснасці, ўласнай ідэнтычнасці, ўласнай гісторыі. У прынцыпе, уся нацыя мусіць мабілізавацца дзеля таго, каб гэтую частку гісторыі аднавіць. Для кагосьці гэта эканоміка, для нейкай краіны, як для Нямецчыны, якая, ў прынцыпе, як вядома, ёсць такім сабе эканамічным лакаматывам еўразвязу. Для кагосьці гэта нейкія часта неадэкватныя палітычныя амбіцыі, дзе краіна жадае дамінаваць, прынамсі, ва ўласным рэгіёне, я маю на ўвазе Расію, зразумела. Прычым не толькі цяперашнюю пуцінскую, але ў пэўным сэнсе гістарычна. Будь то форма Савецкага Саюзу нават. Хаця, канешне, гэты фармат цяжка назваць нацыянальным, таму што Расія гэта прадае сябе як міжнацыянальная, як шматнацыянальная дзяржава, але ў любым разе тое, што яны робяць, ставячы расійскі ці рускі народ у якасці асноўнай формы гэтай дзяржавы, то паказвае, што, ў прынцыпе, яе таксама можна трактаваць як такую сабе форму нацыянальнай дзяржаўнасці. Таму можна казаць, што гэтыя праекты для шмат якіх краінаў формы нацыянальнай дзяржавы, яны, гэтыя крытэрыі поспеху розныя. І, у прынцыпе, зноў жа мы маем дачыненне з тым, што для гэтых краінаў вельмі часта важныя нейкія менавіта уласныя, так бы мовіць, крытэрыі таго, як яны гэта ацэньваюць, як ацэньвае гэта канкрэтнае грамадства.
Але гэтыя канструкты дзяржавы нацыянальна вельмі часта крытыкуюць праз тое, што нібыта само паняцце нацыянальнасці, што яно такое састарэлае, таму што гэта азначае шавінізм, ксенафобіі, мы лепшыя, не мы лепшыя. І вельмі часта кажуць пра тое, што якраз узнікненне гэтых нацыянальных дзяржаў у Еўропе супала з пачаткам дзвюх сусветных войнаў, крывавых канфліктаў на кантыненце. Ці сапраўды можна правесці некую карэляцыю ад узнікнення нацыянальных дзяржаў і страшныя дзве вайны в Еўропе? Я лічу, што не. Я лічу, што праблема акурат палягае ў тым, што праблемы гэтых дзяржаваў і праблемы і фактычна існавання гэтых войнаў палягаюць у неналежнай увазе ці грэбваннямі менавіта этнічнымі пытаннямі. Таму што мы бачым, што в прынцыпе аніводная еўрапейская дзяржава не знаходзіцца ў тых максімальных жаданых межах, якую малявалі, так бы мовіць, тыя людзі, якія спрачыніліся да таго ці іншага нацыянальнага руху. Гэта першае. Другое, ёсць такія еўрапейскія народы, якія не маюць уласнай дзяржаўнасці, напрыклад, лужыцкія сербы, братонцы, баскі, каталонцы і шэраг іншых. І таму мы маем дачыненне з тым, што і гістарычна, і цяпер мы ўсе жывем у краінах, якія ёсць шматэтнічнымі, шматмоўнымі, і гэтыя людзі, якія не належаць да тытульных нацыяў, яны, па-першае, там таксама гістарычна жылі, і гэта аўтахтонныя ці гэта традыцыйныя, так бы мовіць, нацыянальныя меншасці. І гэтыя людзі, якія не належаць да тытульных нацыяў, таксама складаюць важную частку грамадства той ці іншай краіны з аднолькавымі правамі і абавязкамі. І неналежная ўвага да іх, так бы мовіць, патрэбаў ёсць вельмі часта прычынай таго, што узнікаюць нацыянальныя канфлікты, якія вынікаюць у войне. Зноў жа, межы дзялілі народы, і ёсць іншыя прыклады. Мы можам прыгадаць тых жа немцаў, якія пасля Другой сусветнай вайны, якая, в прынцыпе, была прыкладам абсалютна неадэкватнага стаўлення да нацыянальнага пытання, калі людзі вынішчаліся толькі за тое, што належалі да пэўнай этнічнай групы, я маю на ўвазе Халакост і таксама вынішчэнне ромаў ці цыганаў. І тут пасля Другой сусветнай вайны заходняя частка Нямецчыны вельмі так паспяхова упісалася ў праекты развязу, стала сузаснавальнікам фактычна гэтай новай фармацыі, і замест клейма, звязанага з нядаўнай гісторыяй немцаў, яны у прынцыпе разглядаюцца, як яны сталі сябе пачуваць, як тыя, хто спрачыніўся да фармавання такой вось новай структуры еўрапейскай інтэграцыі. Таму я лічу, што гісторыя нас вучыць таго, што мы мусім звяртаць увагу на тое, што ўсе нашыя краіны ёсць шматэтнічнымі, і мусім таксама спрыяць таму, каб правы людзей, якія належаць да нацыянальных меншасцяў, рэалізоўваліся належным чынам. Таму што яны таксама ёсць грамадзянамі той ці іншай краіны. Я вось некалькі гадоў таму для Радыё Свабода размаўляў з амерыканскай публіцысткай Энн Эпплбаум, звязанай з Беларусю, бо яе дзяды паходзяць з Кобрыншчыны. І яна акурат гаварыла пра тое, што дэмакратыя немагчымая сёння ў свеце, дакладней інакш, дэмакратыя, якую мы сёння ведаем, магчымая толькі ў нацыянальнай супольнасці. Магчыма, калісьці гэта зменіцца, але сёння гэта факт. І ў такой супольнасці людзі адчуваюць адказнасць за адзін другога, хочуць, каб у іх была эфектыўная і паспяховая дзяржава. Калі такога пачуцця няма, то вельмі складана пабудаваць дэмакратыю. Гэта трэба і Беларусі, тады яна казала. Вы ўвогуле з гэтым згодныя? Я лічу, што гэта даволі цікавы, аргументаваны, але ўсё-такі трошачкі ідэалістычны падыход да гэтага пытання. Як я казаў, што, на жаль, ці на шчасце, цяперашнія межы еўрапейскіх краін, яны не ёсць такімі, якімі б гэта хацелі многія удзельнікі нацыянальных рухаў калісьці, калі адбывалася тое, што называецца
нацыябудаваннем. Але тут неабходна шукаць баланс паміж большасцю і меншасцю. То бок мы у любой краіне маем людзей, якія належаць да гэтых іншых этнічных групаў, і нацыябудаванне у любой краіне мусіць гэта таксама ўлічваць. Інакш мы маем дачыненне з асіміляцыяй і нейкімі такімі, можа быць, трошачкі архаічнымі канцэптамі, якія, мякка кажучы, у цяперашніх умовах не надта добра выглядаюць, можа быць, не надта адпавядаюць менавіта цяперашняй рэчаіснасці. Прывяду, напэўна, прыклад Латвіі. Можа быць, гэта не найлепшы прыклад з пункту гледжання адносінаў паміж большасцю і меншасцю і прычыны нацыябудавання, але фактычна тут можна пагадзіцца з меркаваннямі шэрагу экспертаў, якія кажуць, што савецкая акупацыя для Латвіі, яна не толькі змяніла часткова этнічны і лінгвістычны склад тамтэйшага насельніцтва, але і гвалтоўна спыніла дэмакратычнае развіццё краіны, фактычна, што прывяло да пэўнай такой сабе спозненасці у дэмакратычным развіцці. І пасля аднаўлення краіны вельмі часта палітычная логіка нагадвае, так бы мовіць, тую логіку, якой карыстаўся рэжым Ульманіса ў міжваеннай Латвіі. Таму цяперашнія ўлады гэтай краіны разглядаюць правы нацыянальных меншасцяў як нейкія такія рэчы, якія дае дзяржава. То бок не таму, што гэтыя правы належаць гэтым людзям, а менавіта таму, што фактычна дзяржава такая шчодрая, што яна можа даць гэтыя правы гэтым групам. І фактычна адсюль мы маем такое, можа быць, стаўленне, калі адзінства ўспрымаецца як такая сабе, бадай што норма, а разнастайнасць, я б не назваў гэта такой пагрозай, але нешта такое, што, у прынцыпе, стварае, так бы мовіць, пэўныя складанасці для функцыянавання гэтай дзяржавы. І, напрыклад, калі у дакументах Канстытуцыйнага суду Латвіі наяўнасць адукацыі на мовах нацыянальных меншасцяў называецца сегрэгацыя, якая, так бы мовіць, ёсць прычынай палітыкі савецкіх акупацыйных уладаў у гэтай краіне, то такая трактоўка, зразумела, выклікае вельмі шмат пытанняў. І яна, у прынцыпе, ёсць чымсьці такім выкшталцона адрозным ад тых юрыдычных канструктаў, якія існуюць у свеце датычна пытанняў, звязаных з міжэтнічнымі стасункамі. Так, скончыце думку. Таму я лічу, што дэмакратыю, зноў жа, можна пабудаваць толькі ў тым фармаце, калі людзі, якія жывуць у гэтай дзяржаве, незалежна ад іх этнічнага паходжання, роднай мовы і шэрагу іншых чыннікаў, маюць аднолькавыя правы і, зразумела, абавязкі. То, магчыма, найлепшым інструменты або альтэрнатывы да нацыянальнай дзяржавы ў гэтым сэнсе былі б, напрыклад, нейкія саюзы, як Еўрапейскі саюз. Ён узнік пасля Другой сусветнай вайны, і мы бачым, што ад таго часу ў Еўропе, дзе жыве мноства нацыянальнасцяў, этнічных груп, няма ніякіх канфліктаў сур'ёзных, калі там не браць Паўночную Ірландыю, магчыма, баскаў тэрарыстаў, которые ўжо, у прынцыпе, не існуе. Гэта месца ў свеце, дзе няма вялікіх войнаў. Магчыма, у гэтым нейкі сакрэт, магчыма, гэта лепшая форма дзяржавы. І зараз жа і дыскусія ідзе ў еўрапейскім звязе, ці аддаваць больш, скажам, суверэнітэту ад гэтых нацыянальных дзяржаў у Брусэлю, які б кіраваў гэтым усім, станавіцца нейкай федэрацыяй. Я б сказаў, што, можа быць, не трэба ідэалізаваць Еўразвяз як такі фармат. Гэта насамрэч, з аднаго боку, это вельмі такая добрая канструкцыя, так бы мовіць, калі якая фактычна створаная пад
таким слоганам адзінства ў разнастайнасці, і таму, у прынцыпе, гэта насамрэч вельмі такі цікавы спосаб і вельмі добры, эфектыўны спосаб дзеля таго, каб тыя ці іншыя канфлікты лакалізаваць. Аднак не трэба забывацца на тое, што развяз складаецца з фактычна нацыянальных дзяржаваў, можа быць за парай выняткаў, але зноў жа тут пытанне, як гэта трактаваць. Фактычна нацыянальныя дзяржавы працягваюць існаванне. Так, Кирилл, але гэтыя нацыянальныя дзяржавы, яны часткова даюць свой суверэнітэт, так бы мовіць, дзеляцца ім, так? І ў гэтым сэнсе яны як бы губляюць гэту вось ужо форму цалкам нацыянальнай дзяржавы, таму што там і межаў няма паміж дзяржавамі, ёсць шэнгенская прастора і ў прынцыпе агульная мытная прастора ў развязу. Ёсць абавязак, вось як вы ўзгадвалі Латвію, падтрымкі таксама розных меншасных нацыянальных груп. І па вялікім рахунку, па факце, так, фармальна яны ўсё ж такі нацыянальныя дзяржавы, але само ўтварэнне, панаднацыянальнае ўжо. Так, з гэтым нельга спрачацца, але тым не менш кожная краіна ў развязу дбае пра нейкі такі ўласныя інтарэсы. Вось варта прыгадаць заявы кіраўнікоў колішніх да нядаўняга часу Польшчы датычна таго, што нямецкая акупацыя спрачынілася да фактычна датычнай рэпарацыі наконт Нямецчыны. Як бы это такі прыклад таго, што краіна рэфлексуе над уласнай гісторыяй у такі спосаб, а што калі б сітуацыя гістарычная была іншай, то мы б, напэўна, мелі больш вагароў для ўплыву, таму што мы былі большай краінай. Калі інтэрпрэтаваць логіку таварышаў спісу. Але з іншага боку, мы таксама бачым прыклад Орбана. Зноў жа з гістарычных прычынаў вельмі шмат вугорцаў жыве па-за межамі Вугоршчыны, і ён разглядае развяз як такі сабе фармат, каб аб'яднаць, так бы мовіць, этнічных вугорцаў такую сабе віртуальную Вугоршчыну ў межах развязу. А тое, што няма войнаў, то гэта цалкам эканоміка, а не палітыка. І войны ў развязе просто, я лічу, што яны эканамічна невыгодныя, таму што краіны сталі між сабой настолькі залежнымі, што весці нейкія войны, гэта просто самазабойства. І можа быць, пра гэта і гаворка, калі людзям адмаўляцца ад тых такіх нацыянальных, магчыма, не адрозненняў, але эгаізму ў пэўным сэнсе. Магчыма, гэта шлях да больш шчаслівага існавання. Я разумею, што я зараз кажу пра нейкія там ідэальныя погляды, але прыклад еўразвязу паказвае, што ў прынцыпе гэта магчыма. Зноў жа, развяз гэта такі сабе фармат шматлікіх кампрамісаў, даволі цяжкіх, даволі цікавых, але тым не менш, гэта такі спосаб, калі, прынамсі, у цяперашнім фармаце прыняцця рашэнняў, голас кожнай краіны можа быць пачутым. І, напрыклад, нават калі яна мае адрознае меркаванне ў тым ці іншым пытанні, тут можна прыгадваць зноў жа пазіцыю таго ж Орбана датычна Украіны, тут акурат паказвае, што нейкія свае, так бы мовіць, эгоістычныя рэчы, можа быць, гэта такі трошачкі экстрэмальны прыклад, гэтыя краіны спрабуюць прасоўваць на ўзровень еўрапейскі, каб іхны голас быў пачуты. Таму я, у прынцыпе, лічу, што уласныя інтарэсы гэтых краінаў нікуды не падзеліся, а тое, што яны гатовыя да кампрамісаў, гэта таксама, так бы мовіць, такі вось спосаб разумення таго, што існаваць у тым фармаце, які прапануе развяз, лепш, чымся паасобку. І, у прынцыпе, той жа Брэксіт паказвае, наколькі, скажам, няўдалым было рашэнне Брытаніі, каб пакінуць развяз. А ці, на вашу думку, сёння ўзнікае некая еўрапейская нацыя? Там ёсць і гімн, і сцяг, гавораць зараз пра войска, хаця это дыскусіі, канешне, але мы кажам пра шырэйшы нейкі працэс, некаторы заканчваецца там праз 10-20 год. Я лічу, што прыкметы ёсць такога фармавання, то бок пра канкрэтна нацыю еўрапейскую казаць, прынамсі, яшчэ зарана, вельмі зарана. Але, ў прынцыпе, развяз дае магчымасць навучацца, працаваць, вандраваць, рэалізоўваць сябе ў любой, у прынцыпе, з гэтых краінаў.
Плюс ёсць такі чыннік, як міграцыя, не толькі калі людзі пераязджаюць на стала ў тую ці іншую краіну, але ў любым разе гэта больш характэрна для цяперашняй моладзі, для людзей, якія выраслі, так бы мовіць, у часы развязу, то бок менавіта тады, калі ён стаў такой палітычнай адзінкай. Гэта цікаўнасць да іншых культураў, цікавасць да вывучэння іншых моваў, прычым не толькі таму, што табе гэта там хочацца, трэба, але гэта ў перспектыве эканамічна выгодна. І для гэтай моладзі таксама важна пазнаваць культуры, і для гэтага ёсць шмат, в прынцыпе, адукацыйных магчымасцяў, было б жаданне. Таму ось такая прыказка, што дзе нарадзіўся, там і прыгадзіўся, гэта не пра развяз і не пра цяперашнюю моладзь у развязу. Зрэшты, і такі свет пачаў рабіцца пасля распаду Савецкага Саюзу. Тады стала папулярным такое слово глобалізацыя, якое азначае пэўнае размыванне межаў паміж дзяржавамі, у першую чаргу паміж эканомікай, але ў выніку гэта ўплывае таксама і на нацыі, таму што і мовы ўзаемапранікаюць, і людзі ідэнтычнасць размываецца. Але вось наколькі вы лічыце гэты працэс глобалізацыі, за які шмат хто выказвае ягоную падтрымку, стаў паспяховым, які здолеў зрабіць свет месцам больш бяспечным, больш камфортным, дзе людзі проста адчуваюць сябе добра? Напэўна, на свет гэта ніяк не паўплывала, таму што войны нікуды не дзеліся, тэрарызм нікуды не дзеўся, і праблемы існавання, так бы мовіць, нейкіх палітычных рэжымаў таксама нікуды не дзеліся. А людзям, канешне, так. Таму што адкрылася нашмат больш магчымасцяў. Магчымасцяў, калі людзі не жывуць за нейкай жалезнай заслонай, а могуць самі пры наяўнасці такога жадання выбіраць месца жыхарства. І што тычыцца краінаў, то прынамсі постсавецкай прасторы, на жаль, гэтыя краіны асабліва не змяніліся. І вось гэтая ментальнасць, у тым ліку падыход да прыняцця рашэнняў, прынамсі у абсалютнай большасці з іх, можа быць, за выняткам Літвы ці Эстоніі, у пэўных пытаннях не змяніўся. Можа, прычына ў тым, што яны проста не так глобалізаваныя, то бок не так умантаваныя ў эту агульную сістэму. Яны хочуць, як, напрыклад, браць пад увагу Беларусь ці Расія, стварыць свае нейкія царствы дыктатарскія і кіраваць проста аднаасобна. Гэта так, гэта часткова так. Плюс праблема ў тым, што, напрыклад, для постсавецкіх краінаў праблема акурат палягае ў тым, што у свеце гэтыя краіны не былі пазнавальнымі. То бок была Расія і ўсе астатнія. І фактычна нават цяпер, пасля таго, як больш за 30 год гэтай імперыі не існуе, можа быць, Украіна гэта ці не адзіны вынятак, калі лабіяванне дыяспары і вось гэты крывавы кошт вайны зрабілі краіну пазнавальнай. А шмат у чым мы маем таксама дачыненне з тым, калі постсавецкія краіны вельмі часта так і называюцца постсавецкімі, ці нейкая такая расійскамоўная прастора, ці там нейкія такія рэчы, калі дагэтуль, можа быць, блытаюць тую ці іншую краіну, ці называюць яе часткай Расіі і так далей. То бок гэта яшчэ існуе, і гэтага, у прынцыпе, стэрэатыпу, на жаль, вельмі цяжка пазбыцца, і праблема акурат палягае ў тым, што пазнавальнасць краінаў, яна робіць таксама такі дадатковы бар'ер дзеля таго, каб, можа быць, больш увагі прыцягнуць да сітуацыі, да праблемаў канкрэтнага грамадства, напрыклад, у тым ліку і той жа Беларусі. Таму мне здаецца, што пераадоленне гэтай савецкай спадчыны гэта яшчэ не скончаны працэс. Вы узгадалі Орбана, і тут да яго яшчэ можна дадаць іншых гульцоў палітычных, напрыклад, Дональда Трампа, Брэксіт. Гэта з'явы, якія паказваюць на тое, што, у прынцыпе, нацыяналізмы
або робяцца моднымі, або проста вяртаюцца. Яшчэ можна дадаць перамогу Фіца ў Славаччыне. Зараз будуць, магчыма, хутка выбары ў Францыі, там зноў Марин Ле Пен някепскую падтрымку мае. Ды, ў прынцыпе, шмат дзе ў Еўропе альтэрнатыва для Нямецчыны таксама. Ці гэта азначае, што вось якраз такі гэты глобалізм пацярпеў паразу і якраз такі хутчэй такія нацыяналізмы зараз зноў на хвалі? Ну, вельмі цікавае пытанне, насамрэч вельмі многаграннае пытанне. Я б хацеў бы, напэўна, развесці шэраг аспектаў, якія тут прысутныя ў гэтым пытанні. І, можа быць, да іх трэба ставіцца па-рознаму. Таму што, ў прынцыпе, глобалізацыя, на маю думку, на еўразвяз паўплывала мала з пункту гледжання унутранага функцыянавання гэтай структуры. І, зноў жа, у выпадку еўразвязу, як, в прынцыпе, любой іншай фармацыі, ёсць перыяды росту, перыяды стагнацыі, можа быць, нейкі адкат да нейкіх папярэдніх стадыяў. Таму, можа быць, тое, што цяпер перажывае еўразвяз, гэта натуральны працэс. Плюс, зноў жа, тут пытанне палягае ў тым, што еўразвяз гэта кампрамісы ягоных удзельнікаў, і гэта вымагае таго, што, в прынцыпе, яны мусяць быць роўнымі ў сваіх магчымасцях. І тут я б хацеў бы таксама шэраг пытанняў закрануць, што я лічу, што нягледзячы на тое, што вось мы хутка будзем адзначаць 20-годдзе далучэння краінаў Цэнтральнай і Ўсходняй Еўропы, посткамуністычных краінаў да еўразвязу, але ў пэўнай ступені гэты падзел нікуды не знік паміж, так бы мовіць, старой і новай Еўропы, у тым сэнсе, што тэрмін нацыяналізму ў розных краінах спрымаецца па-рознаму. То бок, тое, што в прынцыпе, для краінаў, якія жылі пад савецкім кантролем, ці ў выпадку краінаў Балтыі, канкрэтна пад савецкай акупацыяй, ім прыйшлося, так бы мовіць, прайсці праз такія рэчы, дзе, скажам, іхняе дэмакратычнае развіццё было спынена штучна, і яны не прайшлі, так бы мовіць, таго, праз што прайшлі заходнія краіны, і таму, в прынцыпе, тыя нацыянальныя рухі там успрымаюцца зусім іначай, чымся у заходняй Еўропе. Гэта такая сабе рэальнасць. І у пэўнай ступені, зноў жа, прыклад Польшчы, пра які я прыгадываў, ёсць такім сабе прыкладам незадаволенасці з той сітуацыі, калі хочацца нейкім краінам, каб іхні голас быў больш пачуты. І зноў жа можна прыгадваць Брэксіт, тое, што брытанцы былі незадаволеныя гэтым палітычным праектам, але пры гэтым мы бачым тое, што гэтая краіна губляе шмат якія эканамічныя перавагі, таксама канкрэтныя людзі, нягледзячы на пэўныя палёгкі, але пытанні звязаныя з перасоўваннем, працаўладкаваннем і так далей, яны, в прынцыпе, таксама змяніліся, і, напэўна, толькі цяпер людзі, брытанцы, зразумелі, што Брэксіт быў, так бы мовіць, можа быць, паспешным трошачкі крокам, і можна было, напэўна, нейкім іншым чынам вырашыць тыя супярэчнасці, якія існавалі паміж Лонданам і Брукселем. Скажыце, Кірыл, а ці сёння ёсць у свеце ненацыянальныя дзяржавы, ці нейкія іншыя формы? Тут мы маем дачыненне з рознымі трактоўкамі таго, што ёсць нацыянальныя дзяржавы, што ёсць ненацыянальныя дзяржавы. У той жа Еўропе можна прыгадаць Швейцарыю, Боснію ці Бельгію. Гэта такія краіны, дзе ёсць некалькі этнічных групаў, якія складаюць, так бы мовіць, важныя неад'емныя часткі той ці іншай краіны, але акурат этнічны кампанент у кожным з гэтых канкрэтных выпадкаў нікуды не знік.
І, напэўна, той жа прыклад Босніі паказвае, што вось такі праект не ёсць паспяховым, бо у тым фармаце, які існуе ў Еўропе, і, можа быць, шырэй туды ж можна прыгадаць вось постсавецкую прастору з краінамі, у тым ліку Цэнтральнай Азіі і Расіяй, дзе нацыянальны аспект заўсёды будзе дамінаваць. І тут акурат можна прыгадаць Савецкі Саюз, у тым сэнсе, што гэты праект не быў паспяховым, бо ідэальны савецкі чалавек, вось гэта, як кажуць, новая гістарычная супольнасць, пра якую савецкія ідэолагі ў свой час казалі і спрабавалі прасоўваць, ён мусіў размаўляць па-расейску. Ён мусіў прымаць гэтую культуру і такім чынам асімілявацца у большай ці меншай ступені вось менавіта ў расейскую мову і расейскую культуру. Таму, у прынцыпе, пытанні, так бы мовіць, нацыянальных дзяржаваў у нашым рэгіёне гэта рэчаіснасць, якой мы жывем. А ці ёсць канкурэнтамі для такіх нацыянальных дзяржаў, напрыклад, транснацыянальныя карпорацыі, нейкія глобальныя арганізацыі, ці яны могуць, скажам, пераўзыходзіць іх памоцы? Я лічу, што не. І наўрад ці карпорацыі ці глобальныя арганізацыі такімі стануць, то бок тут пытанне таго, што для транснацыянальных карпорацый, важная эканоміка, няма для іх галоўны крытэр гэта такая дыхатамія паміж выгадна і невыгадна, а не нейкая прывязка свой-чужы, якая, ў прынцыпе, існуе ў любой дзяржаве, якая разрознівае паміж грамадзянамі і неграмадзянамі і, адпаведна, успрымае іх у іншых крытэрыях. Скажыце, а што калі нацыянальная дзяржава замаленькая, каб вырашаць пытанні сваіх грамадзян? Слабое на міжнароднай арэне атрымліваецца, таму што побач ёсць вялікія краіны. Вы якраз спецыяліст па краінах Балтыі, напрыклад. Тады што, яна уяўляе сама пагрозу для сваіх грамадзян, ці як? Бо яна не ў стане вырашыць іх патрэбы. Напэўна, гэта вельмі шырокае пытанне, таму што я лічу, што тут трэба фокусавацца на прыклады канкрэтных краінаў, канкрэтных тэматычных пытанняў і канкрэтных, можа быць, пагрозаў, якія гэтая краіна нясе свайму насельніцтву ці, можа быць, суседзям. І тут трэба памятаць, што дзяржавы, яны не існуюць у нейкім вакууме, яны маюць сваіх сяброў, ворагаў, суседзяў банальна. І тут мы маем дачыненне з пытаннем кааліцыяў, пытанняў стратэгіяў выбудоўвання стасункаў паміж дзяржавамі, нейкіх, можа быць, альянсаў. І цяпер, в прынцыпе, у цяперашнім свеце праблемы нават маленькай краіны, я лічу, што яны маюць, прынамсі, рэгіянальны ўплыў. Такі, можа быць, і таму пытанне такое вельмі цікавае. Таму, напрыклад, зноў жа, можа быць, варта прыгадаць прыклад Латвіі. Чаму? Таму што, ў прынцыпе, вось гэтая гісторыя вакол адукацыі нацыянальных меншасцяў у Латвіі ва умовах гібридных пагрозаў краінам Балтыі з боку Расіі, яна выглядае даволі дзіўным чынам, што тое, што адбываецца ў Латвіі, яно, на маю думку, б'е ускосна па дзвюх іншых краінах Балтыі, то бок па Літве і Эстоніі. Чаму? Таму што расійская прапаганда банальна вельмі часта аперуе тэрмінам Прыбалтыка, і, адпаведна, расійскі абыватель не будзе думаць пра тое, чым Латвія там адрозніваецца ад Літвы ці ад Эстоніі. І для іх гэта такое сабе штосьці агульнае, і яны
зразумела, яны не будуць думаць, напрыклад, чым, я не ведаю, латышская мова адрозніваецца ад эстонскай, ці, напрыклад, не ведаю, чым эстонская кухня адрозніваецца ад літоўскай, ці ёсць Рыга, там, напрыклад, сталіцай Літвы ці Латвіі. Бо яны, напэўна, не будуць задаваць сабе менавіта такіх пытанняў, яны будуць есці тое, што ім нясе расійская прапаганда. І, на жаль, вось гэтыя такія праблемы, яны могуць таксама ускосна ўплываць на іншыя краіны. Скажыце, а ці паміраюць сёння нейкія нацыі, і ці на іх месца, ці проста побач нараджаюцца новыя? Конечно, паміраюць. Это, на жаль, такая рэчаіснасць, і, напэўна, гэта адбываецца і праз асіміляцыю, і праз нейкае неразуменне таго, што кожная мова мае сваю вартасць, разнастайнасць. Ці нараджаюцца, ці ствараюцца новыя народы, то наўрад ці можна так казаць. Так адбываецца трансфармацыя, пра якую я казаў, ёсць пэўныя такія прыкметы гэтага. Тое самае тычыцца моваў, яны, ў прынцыпе, існуюць, развіваюцца, уплываюць адну на адну. І нават калі мы кажам пра вось гэтыя прыкметы еўрапейскай нацыі, яна, на маю думку, ніколі не зможа цалкам замяніць лакальную нацыянальную ідэнтычнасць. Бо ў чалавека, ў прынцыпе, ёсць розныя ідэнтычнасці. І, напрыклад, калі сустракаюцца два беларусы, так, банальнейшы прыклад, яны пытаюцца, адкуль ты. І калі там атрымліваецца, што яны, напрыклад, з аднаго раёну, то яны могуць запытацца, ты з якой вёскі, Ці калі яны з аднаго гораду, яны таксама будуць пытацца, а ты ў якім раёне вырас, там, жыў, гэтак далей. Бок, гэта такая гісторыя таго, як малая радзіма ўплывае на чалавека, і гэта нікуды не знікне. Скажыце, а што вы думаеце пра такі канструкт, як палітычная нацыя? Ён вельмі папулярны зараз, асабліва як нейкі контраргумент да нацыянальнай дзяржавы або да такой нацыі, якая збудавана на нейкім такім этнічным фундаменце. На чым абапіраецца, на што абапіраецца гэта палітычная нацыя? Многі кажуць на дзяржаву. Добра, але дзяржава можа перастаць існаваць. Тады што атрымаецца? Гэтыя людзі разбягуцца, не будзе на што ім абапірацца. Я проста прыгадваю такі прыклад, памятаю такі нямецкі футбаліст Özil, так, турэцкага паходжання, который, я калі памыляюсь, ён нарадзіўся ў Нямецчыне, так? І ён мае нямецкае грамадзянства, але пры гэтым ён выказваўся ў падтрымку турэцкага прэзідэнта Эрдагана, і тады быў велізарны скандал, в сэнсе лаяльнасці да яму. Хаця ён зусім ужо фактычна да Турцыі мае ускоснае дачыненне, бо ён так, карані мае там, але ён, трэба його называць было палітычным немцам, так, як частка палітычнай нацыі. А так не сталася. Справа ў тым, што пытанне палітычнай нацыі, так, это такі сабе не новы канцэпт, правда. І гэта спосаб, я б назваў бы гэта такім спосабам знайсці кампраміс у дзяржавах шматэтнічных з, так бы мовіць, традыцыйнымі нацыянальнымі меншасцямі, таксама вось з новымі мігрантамі, прыклады якіх вось вы прыгадалі. І гэта такая рамка ці арка для аб'яднання людзей вось пад такі фармат. Але, зноў жа, у Еўропе мы нікуды не можам падзецца ад гэтага этнічнага чынніку. Прычым гэта працуе ў два бакі, як бы прыклад Özila, які для якога ягоныя карані, ягонае паходжанне такое важнае, ці зноў жа прыклад нямецкай дзяржавы, якая гэта ўспрыняла так, што ён недастаткова інтэграваны у пэўнай ступені. А што тычыцца знікнення дзяржаваў, то тут як бы на месцы адной дзяржавы заўсёды з'яўляецца іншая, у тым ці іншым фармаце. І зноў жа тут можна прыгадаць гэтую савецкую акупацыю краінаў Балтыі, якія былі спачатку незалежнымі дзяржавамі, потым яны зніклі як незалежныя дзяржавы амаль на 50 гадоў. А нацыя, яна
калі не будзе нейкай прымусовай асіміляцыі ці генацыду, то яна нікуды не знікне. Яна будзе развівацца, на жаль, можа быць, у неспрыяльных абставінах, але тым не менш яна будзе існаваць. То бок гэта не тое, што можна знішчыць з тым, калі знікне дзяржава. З іншага боку, мы таксама маем прыклады Афрыкі ці Латынскай Амерыкі, дзе шмат так званых бездзяржаўных супольнасцяў ці вельмі шмат менавіта нейкіх этнічных групаў ці расавых групаў. Але ёсць палітычныя нацыі, то бок, але мы можам казаць пра наяўнасць палітычных нацый у гэтых краінах, якія складаюцца з розных такіх кампанентаў, якія маюць розныя этнічныя і расавыя паходжанні. Кірыл, і апошняе пытанне. У свеце там адныя кажуць каля 200 дзяржаў або звыш 200 дзяржаў, але ці на вашу думку свет не ператвараецца сёння ўсё ж такі ў такую арэну барацьбы паміж імперыямі, а не дзяржавамі? Таму што мы нават зараз падчас канфлікту ва ўкраіне бачым і чуем дакладней пра змаганне Амерыкі з Кітаем, праз Расею, еўрапейскі звяз таксама ўспрымаецца ў пэўным сэнсе як такая імперыя. І дзе дзяржавы нацыянальныя выконваюць толькі такую другасную ролю насамрэч. Адкажу пытаннем на пытанне, ці гэтае спаборніцтва імперыяў калісьці спынялася. Яно, я лічу, было заўжды і, напэўна, заўжды будзе. Тут, як кажуць, нічога новага пад сонцам. Гэта моц, гэта нейкія амбіцыі, прычым амбіцыі, якія не толькі тычацца канкрэтных палітычных лідараў, кшталту, умоўна кажучы, там Пуціна ці Сі, але гэта таксама амбіцыі, якія вельмі часта вынікаюць з нейкіх, так бы мовіць, ідэалагічных канструктаў, на якіх базуецца тоеснасць таго ці іншага народу, які складае асновы гэтых імперыяў. З іншага боку, мы можам таксама прыгадаць іншыя краіны, калісьці Іспанія, Партугалія, Швецыя ці Нямецчына, былі імперыямі ў тым ці іншым фармаце, потым гэта змянілася, потым яны у лепшым выпадку пераўтварыліся ў важных рэгіянальных актораў ці важных складнікаў развязу. Але мне здаецца, што гэтае спаборніцтва наўрад ці зменіцца, бо, на жаль, ці на шчасце, чалавечая натура яна такая. Дзякуй вялікі, Кірыл. А я нагадаю нашим глядачам, што сёння маім госцем быў Кірыл Касцян, доктар права, спецыяліст у пытаннях міжэтнічных стасункаў і канстытуцыяналізму. Вы слухалі і глядзелі падкаст «Куды коціцца свет». Для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Будьце разам з намі, падпісвайцеся на наш канал, скаментуйце, ставце падабайкі, будьце разам з намі і заставайцеся са свабодай. Куды коціцца свет?